Вось часта здараецца, панове, што ў энцыклапедыях адная і тая ж нейкая падзея падаецца зусім па-рознаму. Разумееце? Вось я знайшоў, была ў нас на Гомельшчыне такая вось мясціна Беліца. Але чамусьці гэтая Беліца ўсё 19 стагоддзя неяк рухалася, рухалася вось так па мапе. Значыцца, і герб у Беліцы быў свой, але чамусьці гэты герб нагадвае герб Гомеля сёння. І я падумаў, ці не злавіць мне гэтую Беліцу, разабрацца ва ўсім і пабачыць гэта на свае ўласныя вочы. Дзень добры, панове! Вёска Старая Беліца. Гомельскі раён, Гомельская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ну, а за нашымі прадзедамі гэта, значыцца, быў Рэчыцкі павет, Мінскае ваяводства, Вялікае княства Літоўскае. Ну, я вам скажу, што гэтая вось Беліца сапраўды вельмі старая. Тут вось побач археолагі каля вёскі раскапалі стары курганны могільнік. Ну, а што азначае вось бель? Белька. Ну, дык на мясцовым дыялекце гэта азначае такая забалочаная мясцовасць. Балоціста такая сенажаць. Ну, вось адсюль пашла назва. І тут мясціны сапраўды пало вельмі, вельмі такія балоцістыя былі. Праўда, зараз всё асушылі. Ну, дык што? Пойдзем расследаваць, панове, нашу гісторыю. До 16 стагоддзя, вось, паважанае панства, ніякіх звестак пра гэтую Беліцу я нідзе не знайшоў. Але вось ужо ў літоўскай метрыцы 1558 года ўжо гаворыцца аб тым, што на той час Беліца ўжо была цэнтрам цэлай беліцкай воласці. Вось як, уяўляеце, і належала тады Беліца разам з усёй воласцю і з Гомелем, які тады быў яшчэ невялічкі, маленькі, беларускаму такому магнацкаму роду Чартарыйскіх. Гістарычная даведка. Чартарыйскія. Вялікалітоўскі князьскі род гербу Пагоня. Асаблівае значэнне ў палітычным жыцці Рэчы Паспалітай мелі ў 18 стагоддзі, калі ўзначальвалі моцную групоўку магнатаў, фамілію, якая спрабавала правесці рэформы дзяржаўнага і эканамічнага ладу Рэчы Паспалітай, арыентаваліся на Расею. А па першым падзеле Рэчы Паспалітай узначальвалі магнацкую апазіцыю. Галоўная рэзідэнцыя Чартарыйскіх месцілася ў Пулавах Люблінскага ваяводства. Паводле генеалагічнай традыцыі выводзілі свае карані ад князя Канстанціна Альгердавіча. Пры гэтым спасылаліся на пацвярджэнне каралём Уладзіславам III іхняга сваяцтва з вялікім князем Альгердам граматай ад 14 чэрвеня 1442 года. Гісторыкі 19 стагоддзя выказвалі сумнеў і імавернасці гэтай граматы і схіляліся да версіі пра паходжанне Чартарыйскіх з земляў сучаснай Беларусі. Прозвішча атрымалі ў 15 стагоддзі ад маёнтку Чартарыйск на Палессі. Князькі тытул зацверджаны Люблінскім соймам 1569 года. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай вось Гомель разам з Беліцай у Чартарыйскіх адбіраюць і далучаюць, значыцца, да Расійскай імперіі. І ўсё за тое, што князі Чартарыйскія адмовіліся прысягнуць на вернасць Кацярыне II. І свае гэтыя новыя землі Кацярына II пачынае раздорваць, значыцца, ну і вось Беліцу разам з Гомелем яна дорыць гэтаму свайму бойфренду. Ну, ці, як раней казалі, фаварыту, вось, фаварыту, генералу-фельдмаршалу Румянцаву Задунайскаму. Указ, згодна якому вось Гомель і гэты ўсе землі жалаваліся Румянцаву для увеселения, Катерина II подписала ў 1775 годзе. Ну і тады ж, значыцца, Гомелем пераходзіў ужо ў вечнае потомственное карыстанне. І вось, прыехаўшы ў Гомель, фельдмаршал Румянцаў паглядзеў, што ў Гомелі, значыцца, знаходзіцца вось цэнтр павета, знаходзіцца ўся адміністрацыя, усе чыноўнікі, і ён падумаў, што яны будуць перашкаджаць яму весяляцца, ну, можа, ў вокны вунь зазіраць, падглядваць буду, што ён робіць, чым займаецца. І вось гэты весельчак Румянцаў усю гэту адміністрацыю, усіх чыноўнікаў гэтых з Гомеля вырашае, ну, из глаз долой, из сердца вон, і перасяляе іх у іншае месца. Што, кіса? І так у 1777 годзе усю гэтую гомельскую павятовую адміністрацыю, якая так перашкаджала увесяляцца фельдмаршалу Румянцаву Задунайскаму, перасялілі у Беліцу. Ну і Беліца адразу стала цэнтрам Беліцкага павета. Ну, а каб усе чыноўнікі не крычалі, што вось іх на вёску, на сяло заслалі, то хуценька Беліца атрымала статус горада і пачала звацца не вёска Беліца, а горад Беліца. Ну, і я вам скажу, конечно, что от того, что Белицу назвали городом, городом, конечно, она адразу не стала. І таму ў 1778 годзе быў распрацаваны, значыцца, такі план забудовы горада Беліца. Ну, распрацаваны такім архітэктурным духу класіцызму. Ну, каб Беліца стала нешта такое накшталт Санкт-Петербурга, ну, дзе жыла добрая старая знаёмая нашага весельчака, фельдмаршала Румянцева Задунайскага, Кацярына II. У горадзе Беліца планавалася будаўніцтва каля паўсотні жылых кварталаў. На галоўнай плошчы гасцінны двор і абавязкова два храмы. Гэта праваслаўны і каталіцкі. Ну а шырыня вуліц павінна быць строга 20 метраў, і ўсе гэтыя вуліцы павінны быць, ну, абсалютна сіметрычныя. Ну і, канешне, перш-наперш павятовы цэнтр горад Беліца павінен атрымаць свой уласны герб. І 16 жніўня 1781 года, значыцца, Беліца атрымлівае свой герб. Ну, у верхняй частцы герба быў размешчаны гэты, ну, такі казачны двугаловы расійскі арол, а ў ніжняй частцы звычайная беларуская аднагаловая рысь. Ну, але я хочу сказать вам, паважанае панства, што вот хочаш, як кажуць, рассмяшыць Бога, раскажы яму аб сваіх планах. Няхай хоць гэтыя планы будуць самыя, што ні на ёсць царскія і самыя-самыя екацярынінскія. Карацей, будаўніцтва тут не пачалося. І Беліца засталася звычайным беларускім сялом з такімі вось прыгожанькімі ставенькамі. Ну, а ўсё таму, што выяснілася, што вось павятовы гэты цэнтр Беліца мае не вельмі зручнае геаграфічнае становішча. Ён знаходзіцца далёка ад галоўных дарог і ад рэчкі Сож. Ну, адным словам, сюды было цяжка і падысці, і пад'ехаць. Ну і вось таму, як той казаў, што сюды нельга было ні падысці, ні падплысці, то і вырашылі вось гэтыя расійскія чыноўнікі цэнтр павета, вось Беліцу, перанесці ў іншае месца, больш зручнае, бліжэй да горада Гомеля, бліжэй да Сожа. Ну і каб не перапісваць гэтыя ўсе паперы, разумееце, все назовы, там назовы вуліц, праспектаў, не мяняць пячаткі, то назоў пакінулі такую, як і была: Беліца. Праўда, там вот стала ўжо новая Беліца, а гэта засталася старая Беліца. Вось так і знікла мара тут пра вялікі горад. І на сённяшні дзень вось новая Беліца ўваходзіць уже ў склад горада Гомеля. І тады вось Беліца гэта новая добразычліва падзялілася сваім гербам, гэтай аднагаловай рыссю, з горадам Гомелем. І сёння Гомель мае герб Беліцы рысь. Дык вось, на пачатку, паважанае панства, 19 стагоддзя вось гэтую Старую Беліцу, цэнтр павета, набывае для свайго сына Міхал Станіслаў Перасвет Солтан, прадстаўнік старажытна шляхецкага роду Солтанаў. І вось менавіта пры Міхалу Солтану у 1840 годзе тут вось будуецца вельмі прыгожая беліцкая сядзіба. Але, на вялікі жаль, паважанае панства, бачыць мы можам сёння толькі на фотаздымках. Вось тут, паважанае панства, на гэтым месцы і стаяў той дом Перасвет Солтанаў, помнік архітэктуры эпохі рамантызму. Дом быў драўляны, вельмі прыгожы. У ім пазней размяшчалася вось мясцовая школа. Ну а ў 80-х годах мінулага стагоддзя вось гэты помнік архітэктуры эпохі рамантызму быў разабраны на звычайныя дровы. І мне застаецца вось толькі сядзець на гэтым нерамантычным халодным падмурку. А вось ад парку, паважанае панства, тут тое сёе засталося. Ну і кажуць, што гэты вось стары парк быў закладзены тут яшчэ Чартарыйскімі у 18 стагоддзі. Вось, і закладзены ён быў як рэгулярны парк. Но пазней Перасвет Солтаны перапланавалі гэты парк пад пейзажна-рамантычны. Ну і парк разам з садам калісьці займаў аж 25 гектараў. Ну а резынкамі гэтага парку, кажуць, гэта былі такія альтанкі з жывых дрэў. Уяўляеце, якія такія прыгожыя былі. І ў гэтых альтаначках можна было схавацца вось ад спёкі, ад дажджу, ну а калі трэба, то і ад гэтага любапытнага чалавечага вока. Вось. Ну, праўда, альтанкі ты сёння не захаваліся, як вы разумееце. Ну, а для затое я тут у парку знайшоў вельмі цікавую каменюку. І на гэтай каменюцы выбіты нейкія літары і лічбы 1858. Калі пры Румянцеву тут распрацоўваўся гэты геніяльны план па пабудове горада Беліцы, то па гэтым плане вось тут, на гэтай галоўнай плошчы, павінны былі ставіць два храмы. Гэта праваслаўную царкву і каталіцкі касцёл. Дык вось, паважанае панства, на той час тут у Беліцы уже быў адзін храм. Гэта вось гэтая уніяцкая царква. Гэта уніяцкая царква, паважанае панства, яна тут была пабудавана яшчэ за Чартарыйскімі у 1710 годзе. Праўда, пазней вось эту уніяцкую царкву перабудоўвалі Перасвет Солтаны, але, кажуць, з таго часу на вонкава амаль не мянялася. І я вам хочу сказаць, што вось гэтай царкве ўжо больш за 300 гадоў. Уяўляеце сабе? Вось сёння гэта праваслаўная царква Мікалая Угодніка. 1937 годзе за саветамі, калі быў такі вось разгул гэтага воинствующего атэізма, то бальшавікі вырашылі зачыніць вось гэты храм. І старасту вось храма яны взялі і расстралялі, а сам храм ператварылі пад зернесховішча. І людзі тады пачалі разбіраць старажытныя абразы па хатах, каб іх не папалілі. А вось гэты колішні абраз Маці Божай Траеручніцы, кажуць, проста выхапілі з-пад камсамольскай сякеры. Ну, а ўжо калі сюды прыйшлі немцы падчас Другой сусветнай вайны, то немцы дазволілі храм адчыніць, каб людзі хадзілі сюды маліліся, і тады весь народ з хат папрыносіў сюды назад гэтыя схаваныя старажытныя абразы. Тое, што напалохала расійскіх чыноўнікаў, паважанае панства, зусім не замінала шляхцічам Перасвет з Солтанам развіваць тут гаспадарку і мець з яе добры прыбытак. Перасвет Солтаны вось тут, у Старой Беліцы, 1831 годзе адкрылі прадпрыемства па вырабу цукру. Пазней тут пабудавалі маслабойню. Пры іх тут былі ветракі, вінакурня, карчма, кузня. Ну і вось так ад бацькі Солтана да сына Солтана і пераходзіла Старая Беліца аж да 1919 году. А ў гэтым годзе сюды ўвайшлі бальшавікі, і браты Міхал і Александр Солтаны вымушаны былі пакінуць гэтае месца назаўсёды. Калі Расійская імперія знікла з мапы свету, то Старая Беліца чамусь тады ўвайшла ў склад РСФСР. І каб даказаць этнічную беларускую прыналежнасць мясцовых жыхароў, была нават склікана камісія палітбюро. І толькі ў 1926 годзе Старая Беліца ўвайшла ў склад БССР. І тады вось мясцовыя дзеткі атрымалі магчымасць вучыцца ў школцы на роднай беларускай мове. Ну а праз год, у 1927 годзе, вось тут, у Старой Беліцы, нарадзіўся наш знакаміты беларускі гісторык Георгій Штыхаў. Гістарычная даведка. Георгій Штыхаў нарадзіўся 4 ліпеня 1927 года ў вёсцы Старая Беліца у Гомельскага района. Беларускі археолаг, гісторык, медыявіст. Сям'я рэпрэсаваная ў 30-е гады 20-го стагоддзя. Доктар гістарычных навук, прафесар, скончыў філасофскі факультэт Ленінградскага дзяржаўнага універсітэта, гістарычны факультэт БДУ. З 1950 года настаўнік гісторыі, прымаў удзел у археалагічных раскопках на Гомельшчыне. З 1962 года працаваў у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук БССР. Абараніў кандыдацкую дысертацыю па тэме «Старажытны Полацк 9-13 стагоддзяў». Даследчык археалагічных помнікаў Полацка і гарадоў Полацкай зямлі, старажытнага Менска і яго папярэдніка, гарадзішча на рацэ Менка. Праводзіў раскопкі ў Віцебску, Лукомлі, Заслаўлі, Лагойску, Копысе, гарадзішчы старажытнага Барысава. Працаваў над вызначэннем этнічнага асяроддзя, у якім узнік Полацк. Прымаў удзел у распрацоўцы нацыянальнай канцэпцыі гісторыі Беларусі. Аўтар больш як 300 навуковых і навукова-папулярных работ, у тым ліку 7 манаграфій. Дзякуючы, паважанае панства, вось такім людзям самаадданым, вось такім улюблёным у сваю прафесію Георгій Штыхаў, мы сёння можам нашмат болей ведаць аб сваім родным краі, аб гісторыі свайго народа, аб гісторыі Беларусі, чым нам падавалі ў савецкіх падручніках. Восень, паважаны, усе рыхтуюцца да зімы. У горадзе ўключылі атапленне, журавыя буслы паляцелі ў вырай, а ў Беліцы да зімы рыхтуюцца па-іншаму. Тут я знайшоў невялічкі афрыканскі оазіс. Ну, мусіць, каб узімку пазагараць пад гэтымі заснежанымі пальмамі. Гэтая вёсачка, паважанае панства, она хаця і Старая Беліца, але ў душы адчувае сябе вельмі, вельмі маладой. Так і мы павінны. І я вам хочу сказаць, што закахацца можна не толькі ў 25, а і ў 95 і жыць шчасліва. Ну, ці па-другому яшчэ можна сказаць, што вось жывем мы зараз добра, але будзем жыць яшчэ лепей. Так што ўсё ў нас самае добрае наперадзе. Да пабачэння!